Приветствую всех зрителей канала, с вами Татьяна. У нас вот такая вот снежная морозная зима, чему мы очень рады. Но в Гродно все же морозы немножко помягче, а вот у родственников в городе Поставы Витебской области морозы более сильные и создают им некоторые проблемы. И кур приходится забирать в дом. Дзед пераносіць курачак. Паша, ідзі адчыняй дзверы. Что, дед, иди. Дзед, нясі. Носи молодых курочек. Курачак. Ну, я накормлю. О, Лапу и холодное все. У падвал. Лапы холодные, да коня ўжо ж так холодно на вуліцы. І ў сарайчыку холодно. Ай-яй-яй. А ці завесіў ты гэтыя варэнні, ўсе саленні надо завеш. А ты іх завесіш? Адсунь, пакажы мне, дзе яны будуць сядзець. Уніз ты. Ага, яны на гэтых зімніх квартирах. О, дык у іх тут ёсць дзе і сядзець. Мгм. О, беленькая кефирка поедете в подвал, да? Что, дед, давай. Адчыняйце дзверы. Ноги холодные у них. Так, вторая партия пошла. Ну як, ці абжыліся яны тут? О! Мгм. И водичка тут не замерзала. Не замерзая. А что, ты режешь бурачки? Ой, им тут будзе весялей. А ты целую ночь же будзе ўключаны ім свет? Не, я вот здесь выключу. А, ну, У них правильно. режим. И сядут Да. на это и будут сидеть. На жердочке. А ты кошечек поставил, каб яны несліся? Ну, и Ага. поклад. А там чаму? Што, два яйкі ці А гана? одна пробка. А, А их не обманешь, я не знаю. яйко трэба. Ага. Так я и ляжить, а пробка с першей положена. Мы с Пашкой ляжем. Ага. Ну тут ім весялей, цяплей будзе. Так ты что, их ноги вообще, я уже боялся, что... Ноги былі надта холодныя. Да, у гэта я боялся гребень вялікі. Каб не змёрз гребень. Ну, Ну, ўжо як змерзне гребень, то і ну, шо, яна конец. нясціся перастае. Ну. Хварэе. Ну, рог цэлы бы натадралі. А, гэта ім Я ж- пясочак трэба. Ну, подкоп. Подкоп же. Подкопаюць падмурак, што хату заваляць. Добра, што пеўня няма, а то был год Ой, перанеслі. тут... З пеўнем не паспею прачнуцца, як ужо певень крычыць на ўсю хату. Одна курочка беленькая, унукі назвалі яе Кефірка. Гэта не, сусед прыйшоў аднойчы тут месяц назад, кажа: возьмите вы, у мяне одна курыца засталася. Во. Мы дык трымаем такіх рудзенькіх, карычневых, а гэта во беленькая, і яна доўга, пэўна, была адна, дык такая ручная. Курочка, курочка. Сусед быў купіў бройлераў. Падрасціў іх, зарэзаў на мяса, а гэта сярод бройлераў аказалася адна нясушка, дык вот засталася цябе. Доўга яна пражывалася, білі яе нашы куры. Вот. Муж пырскаў там дэзадарантам іх усіх, каб аднаго паху былі. Ну, ўсё роўна білі. Ну, але ўжо цяпер ужыліся неяк разам. Кажуць, людзі, бывае, не ўжываюцца ў адной кватэры, тут куры не могуць ужыцца. Уважаемые зрители, желаем вам хорошего, крепкого здоровья в эти морозные, холодные дни. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, делитесь своим мнением в комментариях. До новых встреч!